Былы начальник колонии номер 2 ў Бабруйску Дмітрый Шынвізе эміграваў у Нямецчыну. Ён вядомы сярод зняволеных асаблівай жорсткасцю і тым, што ствараў для вязняў невыносныя ўмовы. Пра гэта паведамляе наша Ніва. Былыя вязні колоніі распавялі выданню пра садысцкія схільнасці Шынвізе. Да прыкладу, той сістэматычна зневажаў зняволеных, прымяняў фізічны гвалт, прыдумляў прычыны для адпраўкі іх у штрафны изолятор. Праваабарончая ініцыятыва Мэйдэй пісала пра адыёзнага турымшчыка наступнае. Былыя зняволеныя ўспамінаюць, што ён моцна схільны да тэатральнасці, а дзейства з пачаткоўцамі вельмі нагадвала сцэны з фільму пра канцлагер. Вязням было відавочна, што гэта ўсё давала яму задавальненне. Як вынік, асуджаны трапляў у ШИЗА за незашпілены гузік. На публікацыю нашай Нівы адрэагаваў Белпол. Прадстаўнік ініцыятывы Уладзімір Жыгар запэўніў, што яны ўжо праінфармавалі сваіх нямецкіх калегаў пра дзейнасць Шынвізе і зробяць усё магчымае, каб прыцягнуць яго да адказнасці. Лукашенко накіраваў віншаванне з Днём незалежнасці прэзідэнту і прэм'ер-міністру Пакістану, ды нагадаў пра раней падпісаныя дамоўленасці. Гэтак ён выказаў надзею на паспяховую рэалізацыю праектаў у галінах машынабудавання і лёгкай прамысловасці, а таксама прыгадаў дамоўленасць аб пастаўках белазаў у Пакістан. Са свайго ж боку ён чакае, што ў Беларусь прыедуць кваліфікаваныя спецыялісты. Яшчэ ў красавіку падчас сустрэчы ў Менску з Шахбазам Шэрыфам Лукашенко заявіў, што гатовы прыняць 150 тысяч працоўных мігрантаў з Пакістану. Пасля скарачэння рэйсаў з Беларусі ў Літву перавознік Еўралайн спусціў па маршруце двухпавярховыя аўтобусы. Такім чынам кампанія спрабуе часткова кампенсаваць страты, якія ім нанесла рашэнне літоўскага боку. Таксама Еўралайн павысіў кошт квіткоў рэйсу Мінск-Вільня ў два бакі з 237 да 270 беларускіх рублёў. Нягледзячы на цану, найбліжэйшыя дні ўсе квіткі на маршрут раскупленыя. Днямі сталася вядома пра тое, што кампанія адмяніла 10 з 13 рэйсаў у Літву. Пра частковае скасаванне аўтобуснага злучэння заявіў і Менск-Транс. Рашэнне звязанае з пастановай літоўскага ўраду скараціць колькасць дазволаў на перавозкі ўдвая з 58 да 29. Адмена пастаяннага злучэння паміж балтыйскімі краінамі і Беларуссю найперш адбілася на пасажырах. Нашым суайчыннікам стала яшчэ цяжэй трапіць у еўрапейскі звяз. Уведзеных абмежаванняў пакуль не каментуюць ні беларускія дэмакратычныя сілы, ні прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі. А вось у вечаровым выданні студыі «Белсад» палітычны аналітык Вадзім Мажэйка распавёў пра прычыны такіх захадаў з боку нашых суседзяў. Хоть лукашенковская пропаганда и любит хвалиться там этими замежными туристами, пикниками, але по сути Лукашенку плевать, ці могут белорусы выезжать в Европу и на каких умовах, и ці не дрэнным на межах. И коли мы начинаем казать, что то, что значит, проблема на межі, что это адказнасць беларускіх дымсілаў, то ўсіх, хто так мяркуе, я віншую асабіста адносна гэтых людзей, прапаганда перамагла і змагла ў гэтым пераканаць. Бо ясна, што ёсць першыя прычыны. Можна згадаць міграцыйны крызіс на мяжы, які абсалютна штучна кіраваны з Менска, з Масквы, мы гэта бачым. Можна згадаць тыя самыя вучэнні, якія праводзяцца. І можна згадаць, як мінулыя вучэнні захад фактычна праз паўгады перараслі ў тое, што расійскія войскі з тэрыторыі Беларусі атакавалі ўкраіну, і таму цяпер усе, хто пра гэта клапоцяцца, не алармісты, а бачаць канкрэтныя рызыкі. За ўсё гэтыя абмежаванні адбываюцца, і гэта, канешне, важна не забываць. Дональд Трамп прыгразіў Пуціну сур'ёзнымі наступствамі, калі той адмовіцца спыніць вайну пасля іхнай сустрэчы на Алясцы ў гэтую пятніцу. Гучную заяву амерыканскі прэзідэнт зрабіў перад журналістамі падчас брыфінгу, які адбыўся пасля відэаканферэнцыі з Уладзімірам Зяленскім і еўрапейскімі кіраўнікамі. Трамп зазначыў, што пры паспяховых перамовах з Пуцінам ён намераны правесці трохбаковую сустрэчу з удзелам Уладзіміра Зяленскага. У выпадку адсутнасці неабходнага адказу ад расійскага лідара сустрэчы не будзе. Я б сказаў, што другая сустрэча, калі першая адбудзецца добра, мы хутка правядзем другую. Я б хацеў зрабіць гэта амаль адразу, і мы неўзабаве правядзем другую сустрэчу паміж Пуціным, прэзідэнтам Зяленскім і мною, калі яны захочуць, каб я прысутнічаў. І гэта б была сустрэча, на якой, магчыма, усё б было цалкам рэальна. Але першая сустрэча не вырашыць гэтую праблему. На першай сустрэчы можна дамагчыся пэўных важных вынікаў. Гэта будзе важная сустрэча, але яна закладае асновы для другой.
Маркетплейс Wildberries ужо шмат гадоў займае галоўныя пазіцыі онлайн-гандлі краіны. Аднак з ростам бізнесу растуць і прэтэнзіі ўладу. Менск патрабуе ад кампаніі адказваць за кантрафакт, падтрымліваць мясцовых вытворцаў, ствараць працоўныя месцы і працаваць у інтарэсах дзяржавы. На сайце Белсату разбіраліся, як Wildberries ужываецца з уладамі Беларусі. Маркетплейс не раз рабіўся аб'ектам увагі кантрольных органаў у Беларусі. Сёлета ў лютым Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю запатрабавала ад Wildberries зліквідаваць парушэнне заканадаўства аб абароне правоў спажыўцоў і спыніць продаж забароненых тавараў. У жніўні гэтага года ў продажы на гандлёвай пляцоўцы з'явілася кніга Сашы Філіпенкі «Слон». Пасля ўвагі прапагандысцкіх медыяў яе прыбралі з ліку прапановаў. У ліпені на маркетплейсе знайшлі тавары з прыкметай экстрэмісцкай сімволікі і атрыбутыкі, вокладкі для пашпартоў, налепкі і гэтак далей. Аднак дасюль кампанія расейкі Таццяны Кім працягвае працу на беларускім рынку. Пра тое, колькі зарабляе кампанія і яе супрацоўнікі, чытайце на старонцы belsat.eu. І ў працяг тэмы. Сілавікі вынеслі ў Wildberries папярэджанне пра продаж маркетплейсам тавараў экстрэмісцкай скіраванасці. Што канкрэтна знайшлі на сайце інтэрнэт-пляцоўкі, не паведамляецца. Пошукам забароненых тавараў займаюцца працаўнікі Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Тым часам у Мінздароўя паведамілі, што разарвалі кантракт з замежным пастаўніком вакцыны супраць віруса папіломы чалавека. Адзначаецца, што прычыною стала невыкананне тэрмінаў пастаўкі вакцыны, за што пастаўніка занясуць у чорны спісах марг. Апроч таго, паводле Мінздароўя, прычынай для скасавання кантракту стала тое, што кампанія не падала інфармацыю наконт бяспечнасці вакцыны. Ведамства абяцае ў найбліжэйшы час знайсці новага пастаўніка. У міністэрстве паведамілі, што вакцына будзе даступная пацыентам ужо ў траўні. Тады ж адзначалася, што ад 11гадовых дзяўчынак будуць прышчэпліваць бясплатна. Аграрыі нясуць страты на палях. У Касцяковіцкім раёне каля пасёлку Красны адбылося задымленне камбайна. Падчас здарэння за 200 метраў ад гэтага поля дзяжурыла падраздзяленне МНС. Ратаўнікі аператыўна прыбылі на месца і ліквідавалі ўзгаранне. Адзначаецца, што гарэў маторны адсек. Прычыны інцыдэнту высвятляюцца. Гэта не першыя страты тэхнікі на Ніве. Гэтак у Берасцейскай вобласці за апошнія 2 дні было мінімум 2 ўзгаранні. Яшчэ адзін пажар, у выніку якога пашкоджаны зернеўборачны камбайн, адбыўся каля вёскі Косіна у Ваўкавыскім раёне. Ці ведалі вы, што жнівень у старабеларускай мове меў некалькі назваў? А гэта сапраўды так. Якія менавіта назвы ўжывалі нашыя продкі для апошняга летняга месяцу, распавёў Віктор Шукіловіч у эфіры праграмы «Раніца з Белсатам». Цалкам выпуск знойдзеце на YouTube-канале Белсат Лайв, а цікавосткі пра жнівень на нашай старонцы ў Фейсбуку. Ты праз секунду ў эфіры. Жнівень у старабеларускай мове меў назву серпень ад галоўнай гаспадарчай прылады ў гэты час. Але ці чулі вы, што была яшчэ адна старая назва жніўня? Зарев. Сустракаецца вось такая назва ў старых дакументах. Гэткую назву выводзяць ад зарніцы, з полаху маланкі на небе, звычайна без дажджу. І гэта не дзіва, бо ў жніўні бывае вельмі шмат навальніц. Некаторыя таксама звяртаюць увагу, што назва «Зарев» магла выводзіцца ад зарыва, водбліску святла на небе. Бо жнівень – гэта ж месяц зарападаў. Акурат у жніўні пералётныя птушкі пачынаюць збірацца ў вырай. Перад гэтым яны збіраюцца ў чароды. Вашай увазе кароткае відэа пра тое, як буслы рыхтуюцца да доўгага пералёту на зімоўку і ў цёплыя краіны і развітваюцца з радзімай. Гэта ўсе навіны на гэты час. Заклікаю вас ставіць падабайкі і пашыраць відэа. А таксама падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, калі для вас гэта бяспечна. Галоўныя падзеі дня глядзіце ў вечаровых выданнях «Аб'ектыва» і студыі «Белсат». Я на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы.